Я дасылаю вітанне ўсім, хто апынуўся побач. Мы пакідаем межы сталіцы і рушым туды, дзе дагэтуль захоўваюцца нашыя агульныя культурныя здабыткі. Сёння накірунак Драгічынскі раён. Далучайцеся наперад у мінулае. Ой, калина, ты малина, в речке быстрая вода. Расскажи-ка мне, калина, як попала ты сюда. Расскажи-ка мне, калина, як попала ты сюда. Я стояла близ дороги, буйный ветер и пролетал. Долго-долго любовался, а затем с собою взял. Вось і дабраліся. Пункт прызначэння вёска Бездзеж Драгічынскага раёна. Тут менавіта ў гэты дзень 8 красавіка праводзіцца старажытны абрад стрэлка, унесены ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў. Будзем за ім назіраць, а яшчэ даведаемся пра мінулае паселішча. Сажу в своем саду, взял и бросил у дороги, думал, что я и пропаду. Давай по кусочкам, да? Первый... Ну давай, первый куплет, припев. Не, припев отдельно. Да, ну там оно переходит, я смотрю, тебе немножко неудобно. Да, да. Давай куплет. З красавіка вяртаю вас у сапраўднасць з Драгічынскага раёна ў Мінску студыю гуказапісу. Адсюль будзем назіраць за архаічным абрадам стрэлка і паралельна ствараць для даўнішняй песні сучаснае музычнае аздабленне. Апошнім зоймуцца аранжыроўшчык Артём Кандрацюк і феерычная кабета Зінаіда Фурор. Найперш пазнаёмімся з ёй бліжэй. Зінаіда Фурор – сцэнічны вобраз артыста маладзёжнага тэатра эстрады Яўгена Ярмалковіча. Узнікла ў 2015 годзе. Першае з'яўленне на сцэне – роля маці ў спектаклі «Вяселле». Апроч таго, бярэ ўдзел у многіх пастаноўках тэатра эстрады. У рэпертуары Зінаіды Фурор папулярныя шлягеры, народныя песні, аўтарскія гумарыстычныя маналогі. Ой, пойду я коля луга, ой, пойду я коля луга, шукаючи свого друга. Коля луга й нікого, ой, коля луга й нікого.
існуе некалькі легендаў пра паходжанне назвы Бездзеж. Адна сведчыць пра тое, што людзі тут жылі надта бедна. Не хапала ў іх грошай на дзежкі, каб замясіць цеста на хлеб. Адсюль быццам і пайшло Бездзеж. А яшчэ ёсць версія рамантычная, якая больш даспадобы тутэйшым жыхарам. Сустракаўся хлопец з дзяўчынаю і шторазу на спатканне прыносіў ёй галінку бэзу. Аднойчы прыйшоў без букета, і дзяўчына спытала на мясцовай гаворцы: «А бэз дэ ж?» Ад таго і пачалі так вёску зваць. Дай остався один маленький лужок, збирайтеся всі молодчики в кружок. Дай будемо одну думку думати, дай будемо одну дівку любити. Один дома дай думати перестав, любив дівку, любив гарну, дай не взяв. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Вяртаю вас з Бездзежа. Як бачыце, пасля велікоднай службы ў царкве, якая ў Бездзежа называецца Нешпар, усе збіраюцца на плошчы ля крыжа, дзе святар акрапляе ўсіх прысутных святой вадой. Дарэчы, сутнасць вясновага карагода стрылка, у якім цесна перапляліся паганскія і хрысціянскія традыцыі, у дазволе да гуляняў пасля Вялікага паста. Своеасаблівы зварот да вышэйшых сіл са спадзёўкай на багаты ўраджай, шчасце і дабрабыт для ўсіх вяскоўцаў. А што тым часам робіцца ў студыі гуказапісу, дзе працуюць Артём Кондратюк і Зінаіда Фурор? Давайте глянем. Ку-ку-ку-ку. Ручки не подам, сердце не згублю, правды не скажу, кого я люблю, правды не скажу, кого я люблю. Сделаем еще дубль, а потом пропишем там лай-ла-ла-ла-лай, вот такие, да? Добре, добре. И какие-нибудь кричалки, вот наподобие твоего куку, это вообще бомба. Вот помнишь вот это раз, два, три, четыре. Ну давай я так и скажу, нормально, да. Типа как Сердючка говорит: Рома, соло. Ну я понял. Угу. Ой, девки, не ходите вы замуж. Хорошо, ну давай еще, да? Крутая и дорожника, и крутая, она крутая, и дурнатая, девчинонька, шалю, вытери крутая, и дурнатая, девчинонька, шалю, вытери крутая. Пришла карта и поволоняй, рекрут, забирайся. Ты, девчина, молодая, слезами обливайся. Ты, девчина, молодая, слезами обливайся. Выкличу я товариша, ой, кличу я, кличу я ля тебе, товаришу, свою ж мілку зичу. Я ля тебе, товаришу,
козичок. Ой, зичи мені, товаришу, ой, зич ти для мене, то я буду доглядати ще лучше за тебе, то я буду доглядати ще лучше за тебе. Нагадаю, што сёння мы завіталі ў вёску Бездзеж Драгічынскага раёна, і я працягваю знаёміць вас з яе гісторыяй. Першы ўспамін пра Бездзеж датуецца 15 стагоддзям. У гэты час вёска знаходзілася ў складзе Здзітаўскай воласці, якая ўваходзіла ў склад Вялікага княства літоўскага. Тэрыторыя воласці служыла своеасаблівым калідорам, па якім рухаліся літоўскія атрады ў паходах на Валынь. З цягам часу гэты своеасаблівы ваенны шлях стаў адной з галоўных дарог, што злучалі Вялікае княства літоўскае з Валынню. Краса, ви
Згодна з традыцыяй завадатар, самая старэйшая, паважаная жанчына з добрай сям'ёй, ставіць маленькіх дзяўчатак зярнятак у выглядзе трохкутніка. Астатнія ўдзельнікі карагода бяруцца за рукі і рухаюцца па сонцу, агінаючы зярнятак у выглядзе падковы. У абрадзе стрэлка бяруць удзел толькі жанчыны і дзяўчаты. У працэсе шпіровасаблення народнай песні бяруць удзел хлопцы Артём Кондратюк і Яўген Ермалкович, хоць і ў вобразе пекнай кабеты Зіны Фурор. Если есть какие-то там эти, ты же вот мне говоришь. Нормально, ты просто вот играй, вот ты Зина, Фурор и все, играй. Ну, в общем, ты мне нового ничего не сказал. Все. Да, хорошо. Давай там в проигрыше еще можно повыть. Да, мелодию какую-нибудь. Лай, ла, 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 лай. Да, давай. У хуткім часе Бездзіж атрымлівае статус мястэчка і пачынае называцца горадам, а ягоныя жыхары мяшчанамі. Так пазначана ў кнізе запісаў шлюбаў і хрышэнняў 1674 года Бездзіжскай царквы. На пачатку 19 стагоддзя Бездзіж становіцца гандлёвым цэнтрам навакольных вёсак. Штогод тут ладзілася ажно па 4 кірмашы. У Бездзіжы захаваліся помнікі архітэктуры канца 18-го, пачатку 19 стагоддзяў. Гэта прыдарожная калона 18 стагоддзя. Дагэтуль гісторыкі спрачаюцца, у звязі з якімі падзеямі яна была пабудаваная. А яшчэ Свята-Троіцкая царква, помнік драўлянага дойлідства, пабудаваная без аніводнага цвіка на падмурку уніяцкай царквы. Была асвечаная ў 1784 годзе. Ой,
яшчэ крыху пра стрэлку. Абрад ладзіцца ў Бездзежы Драгічынскага раёна штогод на першы дзень Вялікадня і існуе толькі ў гэтай мясцовасці. Унікальная з'ява – устойлівы элемент вясковай культуры, які дазваляе атаясамліваць сваю самабытнасць. Ну а цяпер варта зазірнуць у студыю гуказапісу. Паглядзім, наколькі ўдала ствараюць новае аблічча старой песні Артём Кондратюк і Зінаіда Фурор. Стоп. Вот такая подача. Добре. Сразу меняется все, энергетика прет. Только про ноту забыла. Забывся. Ну, Да, нічого. давай еще раз, дубль. Мы разам сталіся сведкамі правядзення веснавога карагода «Стрэлка» ў Бездзежы. За гэты час і артыстка арыгінальнага жанру Зінаіда Фурор з дапамогай аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка стварылі новае вакальна-музычнае аблічча народнай песні «Ой там на ганку». Ужо зараз вы можаце ацаніць вынік іх супольнай творчасці. Я ж прызначаю вам спатканне, як заўжды, праз тыдзень. Накіруемся ў Моталь Іванаўскага раёна. Паназіраем за адметнасцямі тамтэйшае вясельнае каравайнае традыцыі. Раз, два, три, чотири. Починаю фурорить. Ручки вище, шановні, поїхали, бой життя. Пайшла дзяўчына з дзелі карваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Не шкадуем ноги, ручки не падам, сердце не сгублю, правды не скажу, кого я люблю, правды не скажу, кого я люблю. Много любила, всех позабыла, кого не знала, с тем жить и стала, кого не знала, с тем жить и стала. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перестанку. Ай, на-на-на-най, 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 на-на-на-най. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перестанку. Ой, там на